Вера, слухай, у Ані праблема. Яна пасварылася гаспадаром. Яе просяць вызваліць пакой да канца месяца. Няхай пажыве ў цябе. Ты з мужам у двухпакаёўцы. Месца ёсць. Мама, гэта часова. Месяц, два. Пакуль яна знойдзе працу нармальную, потым кватэру. Я ёй ужо сказала, што ты не адмовіш. Вера, яна там адна. Ёй цяжка. Ты ж старэйшая. Мне трэба падумаць. Мне трэба адказаць гаспадару сёння, калі яна з'едзе. Гэта ж усяго на пару месяцаў. Ты вытрымаеш. Сям'я – гэта калі дапамагаеш. Я толькі пачала адчуваць, што ў мяне ёсць сваё месца. Мама будзе расчараваная. Ты зноў кажаш так? І зноў будзеш трымацца з апошніх сіл. Ну што? Аня можа ў выхадныя пераехаць? Мама, я не гатова, каб яна жыла ў мяне. Ты сур'ёзна? Так.